Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Вітаю вас, шаноўныя гледачы. Сёння прыме ўдзел у перадачы каманда эканамічнага суда Гомельскай вобласці «Совы». Я капітан каманды Ніна і ўдзельнікі Наталя, Вікторыя, Кацярына і Ганна. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. По-руску быстро, по-белоруску. Ці верыце вы, што словы «праўда» і «хлусня» – антонімы? Якога слова не хапае ў фразеалагізме паказаць, дзе ракі? У якім месяцы пачалася Вялікая айчынная вайна? Ці верыце вы, што пасталы – гэта традыцыйны скураны абутак беларусаў? Назовите самое великое озеро Беларуси. Калі наступала вясельная пора у наших продкаў, вясной ці ўвосень? Ці значыцца ў гісторыі беларускай эстрады часоў СССР ансамбль «Верасы»? Які матэрыял выпрацоўвае гутнік, метал ці шкло? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Виктория, я набрала большую колькость баллов. Я выбираю категорию «Мова» и буду гулять першая. Мяне зовут Ганна, я набрала другую колькасць балаў, выбіраю катэгорыю «Культура» і гуляць буду другой. Мяне зовут Нина, мне засталася катэгорыя «Гісторыя», я буду гуляць трэцяй. Мы пазнаёміліся з фіналісткамі. Першая з іх, а менавіта Вікторыя, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Вікторыя, я рада вітаць вас на пляцоўцы вялікай гульні.
Добрый день. Вікторыя, скажыце, ці шмат гадоў вы працуеце ў эканамічным судзе? 9 гадоў. Гэта шмат. Адразу пасля універсітэта? Не, я атрымлівала адукацыю ў завочнай форме абучання і адразу працавала. Скажыце, калі ласка, а кім вы зараз працуеце ў эканамічным судзе? Памочнік суддзі і не толькі. Цудоўна. Ну а чаму ж тады менавіта катэгорыю мова выбралі? Адразу яна мне бліжэй. Ну добра, гуляем. Беларуская мова, наша родная. Першае пытанне. Які з варыянтаў напісання адпаведнага назоўніка правільны? Нос у табацы, нос у табаку ці нос у табаке? Я так разумею, што табак у мужчынскім родзе. Думаю, што правільны адказ будзе Б. Нос у чым у табаку. Вось вы вызначылі, што менавіта табак па-беларуску, не табака. Не, табак. Табак. А можа, спытаем у сябровак? Ці не хочаце на першым пытанні страціць падказку? Пака не. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Нос у табаку і сапраўды гучыць прыгожа. І шмат хто так скажа, выбіраючы варыянт. Аднак у беларускай мове ёсць слова табака. Гэта па-руску табак, а па-беларуску табака. Нос у чым? У табацы. Вось гэта правільны адказ, Вікторыя. Вы памыліліся. Наступнае пытанне. Якая з прапанаваных граматычных канструкцый адпавядае норме? Створаны па ўзоры, створаны па ўзору ці створаны на ўзор? На мой погляд, гэта будзе варыянт А, створаны па ўзоры. Па ўзоры. Тут месны склон, вы аб чым, аб узоры, так, створаны па ўзоры. А створаны на ўзор? Таксама. Таксама падабаецца, Да. так? А створаны па ўзору? Не, мне бліжэй варыянт А, створаны па ўзоры. Вікторыя, ну, я мушу вам зноў прапанаваць дапамогу сябровак. Ці вы ўпэўнены ў сваім адказе? Ну, давайте. Няхай дзяўчаткі дапамогуць, да, так? дапамогуць. Добра. Дзяўчаткі, дапамажыце мне адказаць на гэтае пытанне. Якая Узору. Вікторыя, справа ў тым, што два чалавекі гавораць, падказваюць, што трэба браць варыянт А, створаны па ўзоры, а два чалавекі кажуць, што створаны па ўзору, варыянт Б. А вы што думаеце? Я думаю, што гэта варыянт Б, створаны па ўзору. Па ўзору. А трэці варыянт, варыянт В, створаны на ўзор, вы ўвогуле не разглядаеце. І думаеце, што ўсё ж такі трэба браць варыянт А ці Б? Не, меня на варыянт В, створаны на ўзор. А чаму вы памянялі варыянт? Таму што створаны па ўзору, гэта адпавядае як у рускай мове. Так. По-чему. А варыянт В, створаны на ўзор, мне кажется верным. Вам падаецца ён больш беларускім? Да. Добра, я прымаю ваш адказ. Вікторыя, вы адказалі правільна. Па-беларускі створаны на ўзор. Вы малайчына. Ідзем далей. У якім з прапанаваных прыкладаў ёсць аднародныя члены сказа? Цягнецца, цягнецца ноч. Гэта першы прыклад. Другі. Сядзь, напішы пісьмо.
І трэці. Плывуць, спяшаюцца хмары. Вариант А. Тягнется, тягнется ночь. Сядь, напиши письмо. Плывуть, спяшаються хмари. На мою думку, варыянт Б. Сядь, напиши письмо. Угу. Гэта аднародныя члены сказа. Сядь і напішы. Да. А плывуць, спяшаюцца. А тягнецца, тягнецца ноч. Вікторыя, 3, 2, 1. Ваш адказ? Варыянт В. Варыянт В. Нечакана. Вы памянялі сваю думку, так? Угу. І настойваеце на варыянце В. Прачытайце, калі ласка. Плывуть, спяшаюцца хмары. Добра, я прымаю ваш адказ. Не з'яўляюцца аднароднымі членамі сказа два аднолькавыя словы. Угу. Вось варыянт А мы адразу адкідаем. І не з'яўляюцца аднароднымі членамі сказа ускладненыя дзеяслоўныя выказнікі без інтанацыі пералічэння. Вы правильно вызначылі і правильно сказалі, што плывуць, спяшаюцца хмары. Вось у гэтай канструкцыі ёсць аднародныя члены сказа. Малайчына, я вас віншую. Чацвёртае пытанне. Якое значэнне мае фразеалагізм «узяць на пушку»? Падрыхтавацца да стральбы, дабіцца чаго-небудзь хітрыкамі ці звярнуць увагу? Узяць на пушку. Вы можете скласці сказ які-небудзь з гэтым выразам. Узяць на пушку ведаю. Ну, по-русски скажут «взять на вооружение», так? Да. А вы думаете, что синоним с белорусской мовы «взять на пушку»? Так. Так, вы упэўнены ў гэтым? Да. И вы думаете, что з трох варыянтаў А, Б, В трэба браць? Варыянт В. Звярнуць увагу. Добра, я прымаю ваш адказ, Вікторыя. Абводзіць вакол пальца. Абуваць у лапці. Браць на арапа. Якое значэнне маюць усе гэтыя выразы? Падмануць. Падмануць. Сінонімам гэтых выразаў з'яўляецца і выраз «узяць на пушку». Дабіцца чаго-небудзь хітрыкамі. Вікторыя, цяпер вы гэта ведаеце, а ваш адказ неправільны. Нічога страшнага, Вікторыя, ідзем далей. І зноў у нас фразеалогія. Але гаворка пра пунктуацыю. У якім з прапанаваных прыкладаў адсутнічае пунктуацыйная памылка? Ні Б, ні кукарэку і косачкі стаяць. Ні Б працяжнік, ні М працяжнік, ні кукарэку. І ні Б, ні М, ні кукарэку без усялякіх знакаў прыпынку. На мою думку, з коскамі. Ні Б, ні М, ні кукарэку. Вы думаеце, што трэба паставіць коскі? Да. Просто згадайце, як вы б запісалі гэты выраз вось рукою. Ставілі б коскі працяжнікі ці не? Я бы ставила коски. Вы б паставілі коскі, Да. так? Я бы поставила коски. Добра, я прымаю ваш адказ. У складзе фразеалагізмаў ніякія знакі прыпынку не ставяцца. Вікторыя, памыліліся. Цяпер ведаеце. Да. І ідзем далей. Вызначце правільны варыянт ужывання назоўніка «столь». Высока пад столем, высока пад столью ці высока пад столлю. Што такое столь? Потолок. Потолок по-руску. Вариант А. Высоко под столем. Высоко под столью. Высоко под столью. Высоко под столью.
Мне больш падабаецца варыянт В. Угу. Высока пад столлю. Так. Варыянт В. Высока пад столлю. Добра, я прымаю ваш адказ. Назоўнік столь у беларускай мове жаночага роду. У творным склоне паміж дзвюма галоснымі адбываецца падаўжэнне, і мы пішам дзве літары «Л». Вы правільна адказалі «высока пад столлю». Малайчына. Вікторыя, у вас 30 балаў. Гэта немала, аднак за вамі яшчэ будуць гуляць дзве вашы сяброўкі. На вашай мэце павялічыць колькасць балаў. Я не памылілася? Не, я... Вы захаваеце свае 30 балаў? Да. Вікторыя, ну што ж, ваше жаданне. Я жадаю вам поспехаў. Вы малайчынка. Ну, вам было цікава? Вельмі. Ганна, я вітаю вас на вялікай пляцоўцы. Добры дзень. Добрый день. Раскажыце пра сябе і пра тое, як даўно вы ў судовай сістэме. В судовой системе я с 2012 года. Я работаю головным специалистом отдела статистики и анализа судовой практики. Зразумела, такая сур'ёзная дзяўчына. У мяне двое дзяцей. Старшы сын, яму 17 гадоў, і ён у гэтым годзе будзе паступаць ужо ва універсітэт. І дачка 3 годзіка. Зразумела. Скажыце, а сын, можа, выбраў менавіта юрыдычны накірунак? Да. Яго гэта цікавіла, ён задаваў пастаянна пытанні пра розныя тэрміны, пра адказнасць. І таму менавіта юрыдычны накірунак і выбраў. Да. Вось калі была такая у нас катэгорыя юрыспрудэнцыя, пэўна, вы б яе і абралі. Аднак заставалася культура і гісторыя. І вы выбралі, Ганна, культуру. Першае пытанне для вас. Як беларускі называлі брата мужа? Дзевер, швагер ці цесць? Так, брата мужа. Да. Не цесць. Не цесць. Не цесць. А хто такі цесць? Цесць гэта бацька жонкі. Так. Так, дзевер або швагер. Брата мужа. Я лічу, што швагер. Швагер. Вам падабаецца гэтае слово? Швагер. Менавіта. Дарэчы, яно вымаўляецца з выбухным «г». Швагер. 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 Не дзевер. Дзевер, можа быць, гэта брат жонкі? А можа, швагер брат жонкі? Хай застаецца швагер. Швагер. Добра, я прыняла ваш адказ, Ганна. Аказваецца, швагер – гэта брат жонкі. А дзевер – брат мужа. Вы памыліліся, Аня. Нічога. Нічога, ідзем далей. Наступнае пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на выяву. У якім архітэктурным стылі пабудаваны прадстаўлены на экране помнік? І варыянты. Гатычны, раманскі, класіцыстычны. Не гатычны. Гэта не готыка. Нет, гэта не готыка. Гэта раманскі або класіцыстычны. Ну, класіцыстычны – гэта, значит, класіцызм. У стылі класіцызм. Раманскі. Раманскі вы даеце адказ. Добра, я прыняла ваш адказ. Гэтая вежа, камянецкая вежа, яна была пабудавана ў 13 стагоддзі. У раманскім стылі. Вы правільна адказалі. Наступнае пытанне. Хто лічыцца першым сапраўдным беларускім рэжысёрам, які шмат зрабіў для беларускага савецкага кіно? І 3 прозвішчы. Уладзімір Корж-Саблін, Юрый Тарыч ці Аляксандр Даўжэнка. Наколькі я ведаю, есть киностудия имени Даўжэнка. Вот что так. Я, наверное, буду просить дапамогі сябровак. Добра. Калегі мае, дапамажыце, калі ласка, мне адказаць на гэтае пытанне. Ага, савецкага
А, советского кино. Ганна, вось які адказ мы ад вашых сябровак атрымалі. Яны кажуць, што трэба выбіраць Юрыя Тарыча. А што скажаце Не. вы? Я думаю, не Тарыч. Так. Корж Саблін альбо Даўжэнка. Угу. Вы даеце адказ. И застаецца Даўжэнка. Если не у нас киностудия. Корж Саблін. Все. Корж Саблін. Мой последний. Мой апошні адказ. Добра, я прыняла адказ. Ну, цяпер давайте разглядаць. Угу. Александр Даўжэнка – гэта рэжысёр і заснавальнік кінематаграфіі Украіны. У Киеве. Так. Киностудия. Юрый Тарыч з'явіўся рэжысёрам першага беларускага фільма «Лясная быль». Але сапраўдным беларускім рэжысёрам, які шмат зрабіў для беларускага савецкага кіно, быў Уладзімір Корж Саблін. Вы малайчына, Ганна. Вы правільна адказалі. Такое. Наступнае пытанне. У якім з абласных цэнтраў нашай краіны знаходзіцца мемарыяльны музей, прысвечаны жыццю і творчасці мастака Вітольда Бялыніцкага Бірулі? Варыянты: Гродна, Магілёў ці Віцебск. Вітольд Бялыніцкі Біруля. Бялыніцкі, як быццам бы места, якойсьці месца зашифравана ў яго фаміліі, прозвішча. Бялыніцкі, похожий на Бялынічы. А дзе, дарэчы, Бялынічы знаходзяцца? У якой вобласці? Можа, Магілёў? Или Гродна? Калі Ганна згадае, дзе знаходзяцца Бялынічы, то яна адкажа на пытанне. Ну, так яна вырашыла. Ваш адказ? Магілёў. Магілёў. Не прымаць адказ. Прымайце. Я прымаю ваш адказ. Дом, у якім нарадзіўся мастак, у невялікім сяле Крынкі каля Бялыніч Магілёўскай губерніі ў 1872 годзе не захаваўся. Таму было прынята рашэнне адкрыць музей у Магілёве па адрасе вуліца Ленінская, 37. Адкрыццё гэтага музея адбылося 24 снежня 1982 года. Вы правильно адказалі, Ганна. Ну што ж, ізноў мастакі, Ганна. Звярніце, калі ласка, увагу на партрэт. Хто з беларускіх мастакоў з'яўляецца яшчэ і аўтарам паланэзаў, мазурак, вальсаў і накцюрнаў? Іван Хруцкі, Валенцій Ваньковіч ці Наполеон Орда? Чамусьці мне здаецца, гэта Хруцкі альбо Орда. Валенція Ваньковіча вы не разглядаеце. Хруцкі ці Орда? Так. Ну, трэба вызначыць. Менавіта Орда. Гэта ваш адказ? Хай будзе Наполеон Орда. Добра, я прымаю ваш адказ. Многім беларусам ён вядомы як мастак. Ён стварыў звыш 1150 акварэляў і графічных работ. Што датычыцца музычнай гісторыі, то ён браў урокі кампазіцыі ігры на фартэпіяна у саміх Шапена і Ліста. У яго музычнай скарбонцы некалькі дзесяткаў твораў. І гэта Наполеон Орда. Малайчына, Ганна. Малайчына. І апошняе пытанне. На гэту вудачку кахання папаў Машэка як не свой. А ні спакою, ні прыстання не меў ён з гэтаю бядой. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Уладзімір Караткевіч, Максім Танк, Янка Купала. Помню гэтага героя, но не помню паэму Машэка. Караткевіч. Чамусь, мне кажется, гэта не Купала. Караткевіч. Альбо Танк.
Ганна, калі Хай ласка. будзе Максім Танк. Няхай будзе Максім Танк. Так. Я прымаю ваш адказ. Паэма «Магіла льва» была напісана аўтарам у 1913 годзе, а апублікавана ў 1920 годзе. І аўтар яе Янка Купала. Ганна, вы памыліліся. Цяпер вы ведаеце, Да. што пра Машэку пісаў Янка Купала. Ганна, у вас 40 балаў. Гэта крыху больш, чым у Вікторыі. На гэты момант у гульні вы ведзяце, вы лідар. Але невядома, як згуляе Ніна. Я прапаную вам павялічыць колькасць вашых балаў. Гэта можна зрабіць. Вы паставіце на кон пэўныя балы, пэўную суму, і мы на яе згуляем. Я прапаную вам пытанне, яно не будзе мець варыянтаў адказаў, і будзе з катэгорыі гісторыя. Вы гуляеце? Гуляю. Добра. А якую колькасць балаў вы ставіце на кон? Ва-банк ідзеце? 10 балаў. 10 балаў ставіць Ганна на кон. Пытанне. Загадайце імя першай у гісторыі асветніцы ў Беларусі, якая замовіла сусветна вядомы каштоўны крыж. Ефрасіня Полацкая. Гэта ваш адказ? Да. Вы правильно адказалі. Малайчына, вось цяпер папляскаем у далоні. Трэба было ісці Ганна. ва банк. На вашым рахунку 50 балаў. І мы чакаем гульню Ніны. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Ніна, я вітаю вас на пляцоўцы вялікай гульні. Вітаю вас, Алена. Скажыце, калі ласка, якую навучальную установу скончылі вы і колькі гадоў вы працуеце ў судовай сістэме? Я скончыла навучальную установу Гродненскі дзяржаўны універсітэт імя Янкі Купалы. У судовой сістэме я работаю 18 гадоў. Я займаю пасаду галоўнага спецыяліста аддзела арганізацыйнай кадравай работы і справаводства. Цудоўна. Скажыце, а што любіць такі спецыяліст у вольны час рабіць разам з сям'ёю? У вольны час я люблю хадзіць у кіно з сям'ёй. Добра. Ну што, гуляем? Гісторыя? Гісторыя. Першае пытанне. Ніна, разгледзьце, калі ласка, партрэт. Імя гэтага нашага славутага земляка носіць 1000-кіламетровы горны хрыбет. Горад, порт на беразе Ціхага акіяна, вуліцы ў 10 гарадах Чылі. Пра каго гаворка? Гэта Андрэй Мрый, Зыгмунд Мінейка ці Ігнат Дамейка? Нешта мне падказвае пытанне В. Ігнат Дамейка. Вы ведаеце гэтага славутага беларуса Ігнат Дамейка? Нет, я не Нет, ведаю. гэта проста ваша інтуіцыя? Да, моя інтуіцыя. Я тут дазваляю варыянты мяняць. Вы будзеце гэта рабіць ці не? Імя нашага славутага земляка носіць 1000-кіламетровы горны хрыбет. Ігнат Дамейка. В. Добра, я прымаю гэты адказ. Зыгмунд Мінейка быў у ліку тых, хто рыхтаваў грэчаскія Афіны да першай адроджанай алімпіяды. Мінейка – нацыянальны герой Грэцыі. Андрэй Мрый – беларускі пісьменнік, журналіст і перакладчык. А вось Ігнат Дамейка – вядомы мінеролаг, геолог і географ беларускага паходжання. Нацыянальны герой Чылі. Вы правільна адказалі. Малайчына. Наступнае пытанне. Як у часы нацысцкай акупацыі Беларусі называлася частка населенага пункта, пераўтвораная ў канцлагер для яўрэйскага насельніцтва? Гэта пасад, гэта гета ці пенітэнцыярый? Я
Думаю, что это Б, вариант гетто. Мне кажется, что это все, что связано с нацистской оккупацией. Ну, что я ведаю. Угу. Менавіта гетто. Да. Я прымаю ваш адказ. Ніна, ваш адказ правільны. Дякую. Буйнейшае ў Беларусі гета нацысты арганізавалі ў Мінску, дзе знішчылі больш як 100 000 чалавек. Ніна, наступнае пытанне. Дзе на тэрыторыі Беларусі адбылася адна з буйнейшых ваенных аперацый у чэрвені-ліпені 1916 года падчас Першай сусветнай вайны? Варыянты: Брэст, возера Нарач ці Баранавічы. Брэст і Барановичы – гэта Брэская область. Возера Нарач. Что-то мне подсказывает, что это вариант Б. Но я могу воспользоваться подсказкой своих сябровок. Зразумела, зразумела. Дорогие коллеги, подкажите мне отказ на пытанне. Ніна, варыянты такія прапанавалі. 3 чалавекі, 3 вашы сяброўкі гавораць, што аперацыя адбылася каля возера Нарач, а 1 чалавек, што каля Баранавіч. Як я і думала, варыянт Б – возера Нарач. Добра, я прымаю ваш адказ. Нарачанская аперацыя разам з баранавіцкай наступальнай аперацыяй з'яўлялася адной з буйных ваенных аперацый на тэрыторыі Беларусі ў гады Першай сусветнай вайны. Аднак у чэрвені-ліпені 16 года адбылася менавіта баранавіцкая аперацыя. А ваенны лёс гарадка Баранавічы быў увогуле унікальны. На працягу першага года вайны ў мястэчку знаходзілася стаўка галоўнакамандуючага. Сюды неаднаразова прыязджаў расійскі імператар. Кажуць, што ён наведваў Баранавічы каля 10 разоў. Вы адказалі неправільна. Бывает. Але мы не пасыпаем галаву попелам і ідзем далей. 4-е пытанне. Як называлася умоўная лінія размежавання беларускіх і польскіх зямель, якая была прапанавана ў снежні 1919 года? Лінія Молатава, лінія Сталіна ці лінія Кёрзана? Лінія Молатава і лінія Сталіна – гэта падчас адбывалася у Вялікай Айчыннай вайне. А вось лінія Кёрзана менш знаёмая для мяне. Варыянт В – лінія Кёрзана. Вы гаворыце так упэўнена, што я адразу прымаю вашы адказы, Ніна. Добра, лінія Кёрзана была пазней узята за аснову пры вызначэнні польска-савецкай мяжы ў 1945 годзе. Вы, малайчына, вы правільна адказалі на пытанне. Дякую. Цудоўна. 5-е пытанне. Разгледзьце, калі ласка, выяву. Пытанне такое. Першы варыянт герба якога абласнога цэнтра выглядаў менавіта так? Віцебска, Магілёва ці Брэста? Нешта падказвае, як Брэст. Крэпасць. Магілёва. Магілёва 2. Віцебска. Нешта падказвае, я адкажу варыянт В – Брэст. А чаму Магілёў не разглядаеце? Скланяюсь больш да Брэста ці да Віцебска. Ну, больш да Брэста. Варыянт В – Брэст. Добра, я прымаю ваш адказ. Гэты герб быў нададзены Стэфанам Баторыем
у 1577 годзе Магілёву? Ніна, вы памыліліся. Памылілася. Шкада. Але Так, у нас ёсць 6-е пытанне. Уже шостае пытанне. Хто з прадстаўленых царкоўных дзеячаў быў першым вядомым нам епіскапам Турава? Кірыла, Фома, Нестар. Кирилл. Кірыла. А чаму Кірыла? Кирилл Трускі. А вы дакладна ведаеце, што ён быў першым вядомым нам епіскапам Турава? Ну, знаменитым. Ну, вядомым. Вядома, это Нестор. Фома. Першы Фома. Ніна, ваш адказ. Паспрабую змяніць сваю думку. Б. Фома. Добра, я прымаю ваш адказ. Так. У пачатку 11 стагоддзя адну са старажытнейшых беларускіх епархій, тураўскую, верагодна, узначальваў епіскап Фома. Вы правильно адказалі. Это просто... Это колоссально. Ніна, у вас на гэты момант 40 балаў. Гэта добры вынік. Лідарам у гульні з'яўляецца Ганна. У яе 50 балаў. І у вас ёсць магчымасць узяць большую суму, чым у Ганны, і стаць пераможцай. Але адна умова. Вам трэба паставіць на кон пэўную колькасць балаў, адказаць на пытанне. Пытанне для вас будзе з катэгорыі мова. У ім не будзе варыянтаў адказаў. Адказваеце правільна, становіцесь пераможцай. Рызыкуеце? Рызыкую. Добра, колькі балаў ставіце на кон? Ва-банк. Усе 40 балаў Все 40 баллов. не наставіць на кон. Цудоўна. Ці верыце вы, што ў гэтым слове націск падае на другі склад? Прачытайце ваше слово. У прысядкі. Ну, тут можно поставить натиск либо на другие, либо на третий склад. Так. Ці ў прысядкі, ці ў прысядкі, так? Так, я веру, што ў гэтым слове націск падае на другі склад. Слово у прысядкі. Вы адказалі правильно. Я очень рада. Ніна, вы Вельмі пераможца рада. гэтай гульні. Дякую. Я вас віншую шчыра. Нашы фіналісткі атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэты цудоўны кубак сёння я з задавальненнем перадаю Ніне. Ніна, цяпер ён ваш. Валодайце, калі ласка. Дякую. Мне вельмі спадабалася гульня. Гуляйце і атрымлівайце такія падарункі. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.